На рацэ. Сіддхартха ішоў па лесе, аддаляючыся ад горада. Ён ведаў, назад ён ужо не вернецца. Тое жыццё, якое ён столькі гадоў вёў, прайшло, скончана, выпітае да дна, вычарпанае да каламутнага асадку. Памерла птушачка з ранішняга сну, памерла птушачка ў сэрцы яго. Паглыбіўся ён у сансару, з усіх бакоў убіраючы млосць і тлен, як усмоктывае ваду губка, пакуль не прамокне наскрозь. І ён быў поўны перанасычэння, поўны пакуты, поўны смерці, і нічога не было ў свеце, што магло б яго прывабіць, узрадаваць, суцешыць. І ён моцна жадаў страціць абрыдлую свядомасць, здабыць спакой, знайсці смерць. Хай блісне маланка і заб'е яго. Хай прыйдзе тыгр і зжарэ яго. Няхай віно, няхай атрута дасць яму ап'яненне, забыццё і сон, ад якога ён ужо не прачнецца. Ці існуе на свеце ўпрыгажэнне, якога ён на сябе не надзяваў, грэх ці глупства, якія ён не вытвараў, распуста, якое ён не запляміў сваё сумленне. Дык хіба ж гэта яшчэ магчыма жыць? Хіба гэта магчыма зноў і зноў удыхаць паветра, выдыхаць паветра, адчуваць голад, зноў есці, зноў спаць, зноў ляжаць побач з жанчынай? Няўжо гэты кругаварот для яго не вычарпаны, не завершаны? Сіддхартха падышоў да вялікай ракі. А рака цякла ў лесе. Гэта была тая самая рака, праз якую некалі, калі ён быў малады і ішоў у горад ад Гатамы, яго пераправіў перавозчык. Спыніўшыся каля гэтай ракі, ён у нерашучасці стаяў на беразе. Ён аслабеў ад стомы і голаду. Ды і навошта было ісці далей? Куды, да якой мэты? Не было больше ніякай мэты, нічога не было. Акрамя глыбокага, пакутлівага жадання скінуць з сябе ўвесь гэты кашмарны сон, выліць перастаялае віно, пакласці канец гэтаму няўдаламу, ганебнаму жыццю. На беразе, схіліўшыся да вады, расла какосавая пальма. Да яе ствала прытуліўся плячом Сіддхартха, абняў ствол рукой і глядзеў уніз у зялёную ваду, якая бегла і бегла пад ім. Ён глядзеў уніз і адчуваў, як яго напаўняе жаданне аслабіць пальцы і патануць у гэтай вадзе. У вадзяных бліках мігцела нейкая злавесная пустэча, і страшэнная пустэча яго душы была сугучная з ёю. Так, шлях яго падыходзіў да канца. Нічога больш не заставалася, акрамя як сцерці няўдалы малюнак, знішчыць гэтае жыццё, шпурнуць яго пад ногі багам, якія здзекліва рагочаць. Вось тое вялікае, што ён зробіць, ён памрэ, ён разбурыць абрыдлую форму. Хай зжаруць яго рыбы, гэтага сабаку з імём Сіддхартха, гэтага вар'ята, гэтае разбэшчанае цела, гэтую аслабелую змардаваную душу. Няхай зжаруць яго рыбы і кракадзілы, няхай дэманы разарвуць яго. Пакутліва, не адрываючыся, углядаўся ён у ваду, углядаўся ў скажонае адлюстраванне свайго твару і плюнуў на яго. У глыбокай стоме ён аслабіў руку, якой абдымаў дрэва, і ледзь павярнуўся вакол яго, каб упасці ўніз і знікнуць нарэшце. Закрыўшы вочы, ён заслізгаў насустрач смерці. І тады праз страшэнную стомленасць з аддаленых куткоў яго змучанай душы, з далёкага мінулага даляцеў нейкі водгук. Гэта было слова, адзін толькі склад, і без адзінай думкі слабым голасам ледзь чутна ён вымавіў яго. Старое слово, якім пачыналіся і заканчваліся малітвы брахманаў. Святое слово «Ом», якое азначала тое ж самае, што і дасканалае, ці завяршэнне. І ў той момант, калі гук «Ом» дакрануўся слыху Сіддхартхі, яго дух, які драмаў, раптам прачнуўся і ўбачыў усю недарэчнасць таго, што адбываецца. Сіддхартха моцна напалохаўся. Вось, значыць, якія ў яго справы, што ён настолькі заблудзіў, які ж ён прапашчы чалавек, пакінуты усялякімі ведамі, што мог шукаць смерці.
Вось да якіх памераў магло ў ім вырасці гэтае дурное дзіцячае жаданне знішчыць уласнае цела, каб здабыць спакой. Тое, чаго не зрабілі ўсе пакуты апошняга часу, усе прыступы працверажання і прыступы роспачы, зрабіла адно адзінюткае імгненне, калі ом пракраўся ў яго душу. Ён убачыў сябе ў сапраўдным святле сваёй пакуты і сваёй памылкі. Ом, паўтараў ён ледзь чутна, ом. І зноў ён ведаў пра брахман, пра незнішчальнасць жыцця, зноў ведаў усё тое цудоўнае, што было забытае ім. Але гэта доўжылася толькі адно імгненне, нібыта маланка. Разбіты стомленасцю, мармычучы ом, апусціўся Сіддхартха на зямлю, паклаў галаву на карані дрэва і паглыбіўся ў цяжкі сон. Глыбокі быў яго сон, вольны ад вобразаў, даўно ўжо не ведаў ён такога сну. Калі праз шмат гадзін ён прачнуўся, яму здалося, што прайшло 10 гадоў. Ён чуў лёгкі шум вады, але не ведаў, дзе ён і хто яго сюды перанёс. Ён расплюшчыў вочы і са здзіўленнем убачыў дрэвы і неба над сабой і ўспомніў, дзе ён знаходзіцца і як патрапіў сюды. Яму, аднак, спатрэбілася на гэта нямала часу. Мінулае было быццам аддзелена ад яго нейкай заслонай. Яно было бясконца далёкім, бясконца даўнім, бясконца няважным. У першы момант прасвятлення усё мінулае жыццё здалося яму даўняй спробай увасобіць яго цяперашняе я. Здалося быццам заўчасным нараджэннем. Цяпер ён ведаў толькі, што сваё мінулае жыццё ён пакінуў, што ў прыпадку агіды і болю ён хацеў нават абарваць гэтае жыццё, але абудзіўся са святым словам ом на вуснах, убачыў сябе на беразе ракі пад какосавым дрэвам, заснуў і вось прачнуўся, і вачыма нованароджанага зноў глядзіць у свет. Ціха вымавіў ён слова ом, з якім заснуў, і яму здалося, што ўвесь яго доўгі сон быў адным суцэльным паглыбленым вымаўленнем слова ом, мысленнем слова ом, пранікненнем і поўным пагружэннем у ом, у безназоўнае, у завершанае. Як, аднак, дзіўна ён спаў. Ніколі яшчэ не было, каб сон так асвяжыў, абнавіў, амаладзіў яго. Можа, ён сапраўды памёр, кануў у небыццё і адрадзіўся ў новай істоце. Але не, ён ведаў сябе, ведаў свае рукі, свае ногі, ведаў месца, дзе ляжыць, ведаў гэтае «я» у сваіх грудзях, гэтага Сіддхартху, упартага і непадобнага, але гэты Сіддхартха быў ужо ўсё ж такі іншым, быў адноўленым, надзіва бадзёрым, радасным і цікавым. Сіддхартха прыўзняўся і ўбачыў, што насупраць яго сядзіць, задумаўшыся, невядомы яму чалавек, нейкі манах у жоўтым адзенні з паголенай галавой. Ён пачаў разглядаць незнаёмца і пасля нядоўгага разглядання пазнаў у гэтым лысагаловым, безбародым манаху Гавінду, сябра свайго юнацтва, Гавінду, які далучыўся да вучэння ўзвышанага Будды. Гавінда таксама пастарэў, але твар яго ўсё яшчэ захоўваў ранейшыя рысы, якія гаварылі аб стараннасці, вернасці, трывозе, палахлівасці. Гавінда, адчуўшы позірк, расплюшчыў вочы і паглядзеў на яго, і Сіддхартха зразумеў, што Гавінда яго не пазнаў. Гавінда ўзрадаваўся яго абуджэнню. Відаць, ён доўга сядзеў тут і чакаў, калі Сіддхартха прачнецца, хоць і не пазнаў яго. «Я спаў», — сказаў Сіддхартха. «Як ты тут апынуўся?» «Ты спаў», — адказаў Гавінда. «Гэта нядобра спаць у такіх месцах, дзе шмат змей і дзе праходзяць звярыныя сцежкі. Гаспадар, я вучань узвышанага Гатамы, Будды Шакьямуні, і праходзіў разам з некалькімі нашымі гэтай дарогай. Я ўбачыў, што ты ляжыш і спіш у такім месцы, дзе спаць небяспечна. Тады я паспрабаваў разбудзіць цябе, гаспадар, але ўбачыўшы, што сон твой вельмі глыбокі, я адстаў ад братоў і застаўся пасядзець побач з табой. А потым, здаецца, я і сам заснуў. Я той, хто збіраўся ахоўваць твой сон. Дрэнна я выканаў сваю справу, стомленасць адолела мяне. Але цяпер, калі ты ўжо прачнуўся, дазволь мне ісці, каб я мог дагнаць маіх братоў.
«Дзякую табе, Самане, за тое, што ахоўваў мой сон», – сказаў Сиддхартха. «Вы вельмі шчырыя, вучні ўзвышанага. Ідзі ж цяпер». «Я пайду, спадар. Няхай спадару заўсёды шанцуе». «Дзякую табе, Саман». «Бывай», – сказаў Гавінда і склаў рукі ў развітальны жэст прывітання. «Бывай, Гавінда», – сказаў Сиддхартха. Манах застыў. «Спадар, адкуль ты ведаеш маё імя?» Сиддхартха усміхнуўся. «Я ведаю цябе, Гавінда, і памятаю хаціну твайго бацькі, і школу брахманаў, і ахвярапрынашэнні, і наш адыход да саманаў, і той час, калі ў садзе Джаватавана ты далучыўся да ўзвышанага». «Ты Сиддхартха!» – закрычаў Гавінда. «Я пазнаю цябе, і ўжо не разумею, як я мог не пазнаць цябе адразу. Добры дзень, Сиддхартха! Вялікая радасць зноў бачыць цябе!» «І я рады, што мы зноў убачыліся. Ты ахоўваў мой сон, яшчэ раз дзякуй табе за гэта, хоць я не меў патрэбы ў гэтым. Куды ты ідзеш, мой сябар?» «Ды нікуды асабліва не іду. Мы, манахі, увесь час у дарозе, пакуль не пачнецца сезон дажджоў. Увесь час вандруем з месца на месца, жывем па звычаю, прапаведаем вучэнне, прымаем міласціну, потым зноў ідзем далей. І так увесь час. А ты, Сиддхартха, куды ідзеш ты?» Сказаў Сиддхартха. «У мяне, сябар, усё гэтак жа самае, як і ў цябе. Я нікуды не іду, я проста ў дарозе. Я вандрую». Гавінда сказаў. «Ты кажаш, што вандруеш, і я веру табе, але прабач, о Сиддхартха, ты выглядаеш не як вандроўнік. На табе адзенне багацее, на табе сандалі знатнага чалавека, і ў тваіх валасоў прыемны пах. Гэта не валасы вандроўніка, гэта не валасы самана». «Так, дарагі мой, добра ты глядзеў, усё заўважыла тваё вострае вока. Але я і не казаў, што я саман. Я сказаў, я вандрую. І гэта так, я вандрую». «Ты вандруеш», – сказаў Гавінда. «Але нямногія вандруюць у такім адзенні, нямногія ў такім абутку, нямногія з такімі валасамі. Ніколі я, а я вандрую ўжо шмат гадоў, не сустракаў яшчэ такога вандроўніка». «О, я веру табе, мой Гавінда, але вось сёння ты сустрэў менавіта такога вандроўніка, у такім абутку, у такім адзенні. Успомні, дарагі мой. Усё на свеце мінаецца. У вышэйшай ступені недаўгавечнае наша адзенне і выгляд нашых валасоў, і самі нашыя валасы, і нашыя целы. Я нашу адзенне багацея, гэта ты дакладна заўважыў. Я нашу яго, таму што я быў багатым, і я нашу прычоску, якую носяць мірані і гульцы, таму што я быў адным з іх. А цяпер, Сиддхартха, хто ты такі?» «Я не ведаю гэтага. Я не ведаю гэтага так, як і ты. Я ў дарозе. Учора я быў багацеем, сёння я ўжо не багацей, а кім я стану заўтра, я не ведаю». «Ты страціў сваё багацце?» «Я страціў яго, ці яно мяне, але мае рукі вольныя ад яго. Хутка круціцца кола ператварэнняў, Гавінда. Дзе брахман Сиддхартха? Дзе саман Сиддхартха? Дзе багацей Сиддхартха? Хутка ўсё мінаецца, Гавінда. Ты гэта ведаеш». Гавінда доўга з сумненнем у вачах глядзеў на сябра свайго юнацтва, потым яшчэ раз прывітаў яго, так як вітаюць старэйшых, і пайшоў сваёй дарогай. З усмешкай глядзеў Сиддхартха яму ўслед. Ён усё яшчэ любіў яго, гэтага вернага, гэтага палахлівага. Ды і як ён мог у такую хвіліну, у гэтае высокае імгненне абуджэння пасля свайго дзіўнага сну, як мог ён, пранізаны словам «ом», кагосьці ці нешта не любіць? Блаславенне, якое сышло на яго ў сне і ў слове «ом», у тым і складалася, што ён усё палюбіў, быў перапоўнены радаснай любоўю да ўсяго, што ён бачыў. І менавіта таму, здавалася яму цяпер, таму ён быў раней такім хворым, таму што ён нікога і нішто не мог палюбіць. З усмешкай глядзеў Сиддхартха ўслед манаху. Сон вельмі ўмацаваў яго, але моцна мучыў голад. Ужо 2 дні ён нічога не еў, і даўно прайшоў той час, калі ён мог не заўважыць голаду. З горыччу
але і з усмешкай узгадаў ён той час. Тады ён успомніў, ён выхваляўся перад Камалай 3 рэчамі, 3 высакароднымі ўсепераможнымі майстэрствамі: пасціць, чакаць, думаць. У гэтым было яго багацце, магутнасць і сіла, у гэтым была яго цвёрдая апора. У гады сваёй маладосці ён старанна і упарта вывучаў гэтыя 3 майстэрствы і нічога больш. А зараз ён страціў іх, а ніводным з іх ён больш не валодаў. Ні майстэрствам пасціць, ні майстэрствам чакаць, ні майстэрствам думаць. І дзеля якіх нікчэмных рэчаў ён ахвяраваў імі, дзеля таго, што з'яўляецца самым недаўгавечным, дзеля пачуццёвых асалодаў, дзеля прывольнага жыцця, дзеля багацця. Сапраўды дзіўна склалася яго жыццё. А цяпер нібыта падобна на тое, што ён стаў такім жа, як і ўсе людзі, як людзі-дзеці. Сіддхартха працягваў разважаць пра сваё становішча. Цяжка яму зараз гэта давалася, яму па сутнасці не хацелася думаць, але ён прымушаў сябе да гэтага. Цяпер, разважаў ён, калі ўсе самыя недаўгавечныя рэчы выслізнулі ад мяне, я зноў дзіцё ў гэтым свеце, як быў калісьці. Нічога я не магу назваць сваім, нічога я не ўмею, нічога я не ведаю, нічаму яшчэ не навучыўся. Як усё гэта дзіўна. Цяпер, калі маладосць мая прайшла, калі мае валасы напалову пасівелі, калі сілы меншаюць, зараз я, як дзіця, пачынаю ўсё спачатку. Ён зноў мімаволі усміхнуўся. Яго жыццё было ў заняпадзе, а ён ізноў застаўся з пустымі рукамі, гол як сакол, у поўным няведанні. Але ніякага засмучэння ад усведамлення ўсяго гэтага ён не адчуваў. Яго нават смех браў. Хацелася рагатаць з сябе, з гэтага дзіўнага, недарэчнага свету. «Тваё жыццё ўжо ідзе пад гару», – сказаў ён самому сабе і засмяяўся. Але тут позірк яго ўпаў на раку, і ён звярнуў увагу, што і рака заўсёды цячэ ўніз пад гару, але ж усё ж шуміць і спявае так весела. Гэта яму спадабалася. Ён ласкава усміхнуўся рацэ. Хіба гэта не тая самая рака, у якой ён хацеў утапіцца некалі, гадоў 100 таму назад? Ці гэта яму толькі прыснілася? Дзіўна сапраўды склалася маё жыццё, думаў ён. Дзіўнымі яно ішло зігзагамі. Калі я быў хлопчыкам, то меў справы толькі з багамі і ахвярапрынашэннямі. Калі я быў юнаком, то аддаваўся толькі аскетызму, мысленню і сузіранню. Шукаў брахман, шанаваў адвечнае ў атмане. Калі стаў маладым чалавекам, то рушыў услед за саманамі, жыў у лесе, перажываў спёку і холад, вучыўся галадаць, забіваць сваю плоць. Потым вучэнне вялікага Будды азарыла мяне дзівосным святлом. Я адчуў, як думка пра адзінства свету бяжыць у маіх жылах, як мая ўласная кроў. Але і ад Будды, ад вялікіх ведаў я павінен быў уцячы. Я пайшоў, каб вучыцца ў Камалы любоўным усцехам і ў Камасвамі гандлю. Я запашваў грошы і траціў грошы. Я вучыўся песціць свой страўнік, вучыўся дагаджаць сваім жаданням. Нямала гадоў спатрэбілася мне, каб страціць моц духу, каб зноў развучыцца думаць, каб забыцца пра адзінства свету. Няўжо не падобна гэта на тое, быццам унутры мяне павольна, завілістым шляхам, робячы вялікія гакі, мужчына ператвараўся ў дзіця, мысляру чалавека дзіця. І ўсё ж вельмі добрым быў гэты шлях, і ўсё ж не памерла звонкая птушачка ў маіх грудзях. Але што гэта быў за шлях? Колькі глупстваў, колькі заганаў, колькі памылак, колькі мярзотаў, расчараванняў, нуды. І ўсё толькі для таго, каб зноў стаць дзіцё і мець магчымасць пачаць усё з самага пачатку. Але гэта было правільна. Так кажа мне маё сэрца, і вочы мае ўсміхаюцца мінуламу. Я павінен быў перажыць адчай, я павінен быў апусціцца да самай дурной з усіх думак, да думкі аб самагубстве, каб атрымаць прабачэнне, каб зноў пачуць ом, каб зноў моцна спаць і радасна прачынацца. Я мусіў стаць дурнем, каб зноў знайсці ў сабе атман. Я мусіў грашыць, каб зноў пачаць жыць,
Куды яшчэ прывядзе мяне мой шлях? Дурны ён гэты шлях, ён ідзе петлямі, ён, можа, ідзе па крузе? Няхай ён кружыць як хоча, я гатовы ісці. Са здзіўленнем адчуваў ён, як бурліць у грудзях радасць. «Адкуль?» – пытаў ён сваё сэрца. «Адкуль гэтая весялосць? Можа, з-за доўгага добрага сну, які так асвяжыў мяне? Ці з-за слова «ом», якое я вымавіў? Ці проста я рады, што мне ўдалося ўцячы, што я нарэшце зноў вольны і як дзіця стаю пад небам? О, якія цудоўныя гэтыя ўцёкі, гэтае вызваленне! Якое чыстае і выдатнае тут паветра, як добра дыхаць! Там, адкуль я ўцёк, усё патыхала маслам, прыправамі, віном, дастаткам, лянотаю. Як ненавідзеў я той свет багацеяў, свет гулякаў і гульцоў, як ненавідзеў я самога сябе, калі так доўга заставаўся ў тым жахлівым свеце. Як я сябе ненавідзеў, як я сябе абрабаваў, атруціў, змучыў такім старым і злым, я сам сябе зрабіў. Не, ніколі больш не буду я рабіць таго, што калісьці рабіў так ахвотна, уяўляць быццам Сіддхартха мудры. Але што я добра зрабіў, што мне падабаецца і за што я мушу сябе пахваліць, гэта тое, што скончана нарэшце з нянавісцю да самога сябе, з дурным і пустым мінулым жыццём. Я хвалю цябе, Сіддхартха. Пасля столькіх гадоў слепаты ты зноў пачаў бачыць, ты нешта зрабіў, ты пачуў у сваіх грудзях птушачку, якая спявае, і рушыў услед за ёй. Так хваліў ён сябе і радаваўся сабе, і часам з цікавасцю прыслухоўваўся да свайго страўніка, які бурчаў ад голаду. Ён адчуваў, што апошнім часам за гэтыя апошнія дні злішкам зазнаў горы і пакутаў, зазнаў да роспачы, да смерці. Добра, што гэта было. Доўга яшчэ ён мог заставацца ў камасвамі, нажываць грошы, прамотваць грошы, адгадоўваць пуза і забіваць душу. Доўга яшчэ мог ён пражыць у гэтай утульнай, засланай дыванамі турме, калі б не надышло тое імгненне безвыхаднай, бязмежнай роспачы, тое апошняе імгненне, калі, схіліўшыся над бягучай ракою, ён быў гатовы знішчыць сябе. Але ён здолеў адчуць гэтую роспач, гэтую найглыбейшую агіду да сябе. Гэта яшчэ было даступна яму. Значыцца, не высохла яшчэ святая крыніца, не памёр таёмны голас, і жывая яшчэ птушачка, якая спявае ў яго душы. Вось што ўсяляла ў яго радасць, вось чаму ён смяяўся, вось чаму так свяціўся яго абрамлены сівізною твар. Гэта добра, думаў ён, выпрабаваць на сабе ўсё, што трэба ведаць. Што людскія спакусы да дабра не давядуць, я вывучыў яшчэ дзіцём. Ведаў я гэта даўно, але зразумеў толькі зараз. І вось зараз я сапраўды ведаю гэта, ведаю не толькі розумам, але і сваімі вачыма, сваім сэрцам, сваім страўнікам. Як добра, што я гэта ведаю. Доўга разважаў ён аб сваім ператварэнні, слухаў, як спявае ад радасці птушачка ў яго грудзях. Хіба не памерла ў ім гэтая птушачка? Няўжо не адчуваў ён, як яна гіне? Не, нешта іншае памерла ў ім, нешта такое, што даўно чакала смерці. Ці не гэтае ягонае ўласнае я, маленькае, нясмелае і ганарлівае я, з якім ён столькі гадоў змагаўся, якое кожны раз яго перамагала і забітае з'яўлялася зноў, адбіраючы радасць, усяляючы страх. Ці не яно сёння знайшло нарэшце сваю смерць, тут, у лесе, ля гэтай цудоўнай ракі? І ці не дзякуючы гэтай смерці, ён так па-дзіцячы шчаслівы цяпер, такі поўны даверу і радасці, такі вольны ад страху. І зараз здагадаўся Сіддхартха, чаму і брахманам, і пустэльнікам ён дарэўна змагаўся з гэтым я. Занадта шмат ён ведаў, занадта шмат святых вершаў, ахвярных правілаў, самабічаванняў, занадта шмат было ў ім дзелавітасці і ганарыстасці. Вось што замінала яму. Поўны фанабэрыстасці ён быў. Заўсёды быў разумнейшы за ўсіх, заўсёды самы стараны, заўсёды на крок наперадзе іншых, заўсёды жрэц або мудрэц. У гэтай высакамернасці, у гэтай духоўнасці хавалася яго я. Тут трывала ўкаранілася яно і расло,
у той час як ён думаў, што з дапамогаю пастоў і катаванняў забівае яго. Ён павінен быў ісці ў свет, ганяцца за асалодамі і ўладай, за жанчынамі і грашыма, павінен быў стаць гандляром, гульцом, п'яніцай і ліхвяром, каб памерлі ў ім і жрэц, і саман. Але мала таго, ён яшчэ павінен быў пражыць гэтыя агідныя гады, спазнаць агіду, спазнаць бессэнсоўнасць абрыдлага, загубленага жыцця, выпіць гэтую чашу да канца, да горкай роспачы, да таго імгнення, калі сладастрастнік Сіддхартха і ліхвяр Сіддхартха таксама памруць. І яны памёрлі. Пасля глыбокага сну абудзіўся новы Сіддхартха. Ён таксама састарэе, ён таксама калісьці павінен будзе памерці, бо зменлівы Сіддхартха. Як зменліва ўсё існае. Але ў гэты дзень ён быў юны, ён быў дзіцём, новым Сіддхартхаю, і радасць перапаўняла яго. Аб гэтым думаў ён і прыслухоўваўся, усміхаючыся да свайго страўніка, і ўдзячна слухаў, як гудзе пчала. Светла глядзеў ён на бягучую раку, і ніколі яшчэ не любіў ён так ваду, ніколі яшчэ шоргат і гульня бягучай вады не здаваліся яму такімі прыгожымі, не пранікалі так глыбока ў яго душу. Яму здавалася, што рака хоча сказаць яму нешта асаблівае, нешта такое, пра што ён яшчэ не ведае. Што яго яшчэ толькі чакае? У гэтай рацэ хацеў патануць Сіддхартха, але стары, стомлены, роспачны Сіддхартха патануў сёння ў ім самім, а новы Сіддхартха адчуваў глыбокую любоў да гэтай бягучай вады і вырашыў сам сабе, што не так хутка ізноў расстанецца з ёю.